У Магілёўскую вобласць прыбыла дэлегацыя Рэспублікі Таджикістан. Праграмай візіту запланавана наведванне таджикскай дэлегацыі шэрагу магілёўскіх прадпрыемстваў, правядзенне бізнес-сустрэчы суб'ектаў гаспадарання Магілёўскай і Сагдыйскай абласцей. Пабывалі госці ў нас на Шклоўшчыне у аграгарадку Александрыя. У праграме візіту аграгарадок Александрыя, дзе госці наведалі Трафімову крыніцу, месца сілы. У свой час крыніцу уладкаваў дзед прэзідэнта Трафім. І сам кіраўнік дзяржавы прыклаў немалае намаганне, каб захаваць і зрабіць гэтае месца яшчэ прыгажэйшым. Госці выпілі крынічнай вады, што б'ецца з самай зямлі. Зайшлі ў памяшканне, дзе размешчана купель. Асаблівую цікавасць выклікала наведванне краязнаўчага музея Александрыйскай сярэдняй школы і класа, дзе вучыўся прэзідэнт Рэспублікі Беларусь Александр Лукашенко. Уразіў і інтэр'ер класа канца 60-х. Як заўсёды, асаблівую цікавасць выклікала парта, за якой некалі спасцігаў навукі кіраўнік дзяржавы Александр Лукашенко. Впечатления самые искренние, самые уважительные. Во-первых, все мы знаем, что благодаря мудрой политике глав двух государств, это президента Таджикистана Эмомали Рахмона и президента Белоруссии Александра Лукашенко, с первых дней, можно сказать, нашими странами приобретения независимости взаимовыгодные, дружественные отношения укрепляются. Я думаю, что и в дальнейшем эти связи еще больше укрепятся. Спасибо. Вот сегодня мы посетили Могилев, и очень отрадно, что мы побывали в школе, где учился сам президент Белоруссии Александр Григорьевич Лукашенко. И что удивительно, что очень схожая биография с нашим президентом. Вы знаете, может быть, действительно, то, что они родились вот в селе, выросли, вот это все мужество, закаливание, как бы привело их. И дает силы. Дает силы до сих пор. Да. Все, что есть в нашей стране. Так что мы очень рады и ждем вас, наш солнечный Таджикистан.